Калі абмяркоўваюць зручнасць, камфортнасць, утульнасць і інклюзіўнасць гораду, сярод розных аспектаў чамусьці абмінаецца тэма дзіцячых пляцовак. Быццам бы паставілі арэлі, насыпалі кучу пяску, паставілі горку і праблема вырашаная. Але якасная дзіцячая пляцоўка, якая будзе прыносіць карысць дзецям і бацькам, гэта сур'ёзны праект, над якім працуюць архітэктары, урбаністы і нават лекары. Прывітанне, мяне завуць Сэм, гэта горад будучыні, і сёння мы размаўляем пра дзіцячыя пляцоўкі Бабруйска. Інклюзіўны горад – гэта горад у тым ліку і для дзяцей. Менавіта таму дзіцячыя пляцоўкі вельмі важная частка камфортнага гарадскога асяроддзя. Гэта месца для мульцісэнсарнага навучання, дзе дзеці пазнаюць свет і заводзяць сяброў. Дзіцячыя пляцоўкі павінны знаходзіцца ў крокавай даступнасці, быць цікавымі для дзяцей, чыстымі і бяспечнымі. Ці адпавядаюць бабруйскія пляцоўкі гэтым патрабаванням? У якім яны ўвогуле стане? Ці сучасныя, ці яшчэ з савецкіх часоў? З небяспечнага для экалогіі пластыку ці з натуральных матэрыялаў? Ці адаптаваныя для дзяцей з асаблівымі патрэбамі? А што з дызайнам? Мы задалі гэтыя пытанні бабруйцам, і вось якія адказы мы атрымалі. Нашу анкету запоўнілі бабруйскія бацькі пераважна ва ўзросце ад 25 да 45 гадоў. Ёсць таксама адказы і ад бабуляў, якія бавяць час на пляцоўках з унукамі. Большасць з рэспандэнтаў ходзяць на дзіцячыя пляцоўкі штодня. І, што цікава, наведваюць пляцоўкі ў суседніх дварах ці раёнах і ў гарадскім парку. І вось як тлумачаць бабруйцы, чаму не ходзяць на пляцоўкі ў сваіх дварах. У нашым двары была жахлівая пляцоўка, а каля плошчы Леніна адчынілі новую тады, у маскоўскім дворыку, мы так называлі, за універмагам. Туды і хадзілі. Няма добрай пляцоўкі. Так, менавіта таму, што ў нашым двары не было дзіцячай пляцоўкі, ездзілі гуляць у іншыя месцы. У нашым двары старая пляцоўка. У нашым двары была жах якая старая, а новая непрыдатная. Хадзілі туды, дзе былі больш-менш новая і сучасная. Ездзім на новыя цікавыя пляцоўкі. Ездзім да сяброў. А ці цікава дзецям на бабруйскіх пляцоўках? Траціна адказала, што не. І вось што кажа адзін з бабруйцаў. Калі браць бабруйскія дзіцячыя пляцоўкі, то на іх заўсёды нечага не хапае. Але найбольш мяне здзіўляла, што ў тым жа гарадскім парку, дзе некалькі дзіцячых пляцовак і атракцыёнаў, не было месца, дзе можна было набраць пітной вады. Гэта нейкі нонсенс. Я лічу, там, дзе менавіта вялікія пляцоўкі для спорта ці гульняў, мусяць быць нейкія пітныя фантанчыкі. Давайце паглядзім, з чаго ж складаюцца бабруйскія пляцоўкі і што з таго, што там ёсць, можа быць цікава дзецям. І вось, што распавялі большасць рэспандэнтаў. Арэлі, горка, пясочніца. Не самае новае ўсё, але ў добрым стане. Старыя, нібы яшчэ савецкіх часоў арэлі і горкі, якія даўно не фарбавалі. Самая смешная і трагічная адначасова пляцоўка, якую я бачыла ў Бабруйску, была ў дворыку за касцёлам. Там у арэлі не было нават сядушкі, проста дзірка. І так некалькі гадоў запар. Цікава, ці змянілася там хоць што сёння. Ёсць бабруйцы, якія скардзяцца на тое, што пляцоўкі занадта стандартныя. Зноў жа, я магу сказаць толькі за гарадскі парк, бо мы хадзілі туды. Нібыта і горка, і пясочніца, і домікі. Усё было ў наяўнасці, але не больш за тое. Стандарт. Самы сумны стан на бабруйскіх дзіцячых пляцоўках у пясочніц. Палова рэспандэнтаў распавялі, што яны старыя, не зачыняюцца, а ў пясок, як у латок, ходзяць бяздомныя каты.
Не лепшая сітуацыя і з дызайнам. Ніякага дызайну, старыя арэлі і горка, з якіх даўно злезла фарба. І адзін з самых галоўных крытэрыяў якасці пляцоўкі яе бяспека. І з гэтым, калі меркаваць па адказах, у Бабруйску бяда. Палова рэспандэнтаў адказалі, што на пляцоўцы няма бяспечнага пакрыцця. Яшчэ траціна лічаць, што пляцоўкі небяспечныя і на іх трэба заўсёды глядзець за дзецьмі. Як ты думаеш, а дзе па меркаванні бабруйцаў самыя прыгожыя дзіцячыя пляцоўкі? Запісвай адрасы. Сацыялістычныя 197, 5-6 мікрараёны, Кіселевічы, на тэрыторыях новых школаў і садкоў, у 7-м мікрараёне, Замарка, Навурыцкага каля царквы. За Белай царквой у дварах сталі ставіць прыгожыя сучасныя новыя пляцоўкі. У двары на перасячэнні Менскай і сацыялістычнай. Але ёсць бабруйцы, якія кажуць, што ўвогуле не сустракалі прыгожых пляцовак у горадзе. І вось тут мы падыходзім да таго, што па меркаванні бабруйцаў трэба змяніць на дзіцячых пляцоўках горада. Усё, кажа хтосьці. Прыбраць вялікія арэлі на ланцугу, іх ламаюць. Колеры больш спакойныя, больш інвентару. Зусім непрадуманыя арэлі на ланцужках. Была адна на новай пляцоўцы 3 разы рамантаваў. Урэшце іх знялі. Лепш жалезныя, савецкія былі. Улічваць рэальныя патрэбы бацькоў і дзяцей. Рабіць штосьці ў дварах старых дамоў. Калі старыя дамы, гэта не значыць, што там не жывуць дзеці. Яны жывуць у такой жа колькасці, як і ў новых дамах. Падыход да дызайну, выкарыстанне больш натуральных матэрыялаў і бяспека. Хочацца разнастайнасці. Зрабіць іх сучаснымі. Арганізаваць дзіцячыя пляцоўкі па ўзросце. Усё намешана ў кучу. Малыя дзеці ясельнага ўзросту гуляюць у перамешку з дзецьмі школьнага ўзросту. Як вынік, не цікава ні тым, ні іншым. Атрымліваецца небяспечна для малых і сумна дарослым. Усе пляцоўкі ў горадзе аднатыпныя. Бяспека, мяккае пакрыццё, разнастайнасць, каб і батуты былі, і арэлі, і поле, каб мяч паганяць, баскетбольны кош, каб як мага большай колькасці дзяцей там было цікава. Памятаць, што яны ёсць. Такое адчуванне, што забылі пра іх існаванне. У двары па вуліцы Карла Маркса, двор па вуліцы Арлоўскага. Патрэбная поўная рэканструкцыя пляцовак. А хто мусіць усім гэтым займацца? Рэканструкцыяй, усталяваннем новага гульнявога інвентару. Большасць нашых рэспандэнтаў лічаць, што ЖКГ, а грошы на гэта павінны выдзяляцца з бюджэту. Траціна мяркуе, што супольнасць жыхароў двара мусіць фінансаваць пляцоўкі для сваіх дзяцей. Яшчэ частка, што бізнесы павінны дапамагаць. Але ёсць бабруйцы, якія ні ад каго не чакаюць дапамогі. Кожны адказвае за свой двор. Мы з суседзямі самі паставілі пляцоўку, распавёў нам адзін з рэспандэнтаў. І гэта сапраўды можна зрабіць, але папярэдне давядзецца камунікаваць ЖЭУ, бо на ўсталяванні пляцоўкі патрэбен дазвол. За стан пляцоўкі адказвае той, у чые абавязкі ўваходзіць абслугоўванне прыдамавой тэрыторыі, на якой стаіць дзіцячая пляцоўка. Калі яна адносіцца да зямлі агульнага карыстання, то бліжэйшае ЖЭУ. Калі пляцоўка належыць арганізацыі забудоўшчыкаў, таварыству ўласнікаў, падтрымліваць яе санітарны і тэхнічны стан павінны гэтае таварыства. Таварыства можа наняць дворніка, слесара ці заключыць дамову са спецыялізаванай арганізацыяй, з тым жа ЖЭУ. Акрамя таго, пляцоўка павінна адпавядаць нормам, якія прапісаныя ў заканадаўстве.
У Беларусі дзейнічае адзіны стандарт, згодна з якім павінна кантралявацца бяспека дзіцячых пляцовак. ГОСТ – абсталяванне і пакрыццё гульнявых пляцовак. Частка 7. Кіраўніцтва па ўсталяванні, кантролі, тэхнічным абслугоўванні і эксплуатацыі. Бабруйцы, якія цяпер жывуць за мяжой, параўноўваюць пляцоўкі ў родным горадзе з тымі, што ёсць у новых краінах. Наконт прыгожых не скажу. Памятаю, што нават маскоўскі дворык, які некалі з помпай адчынялі, на момант, калі ў мяне з'явіўся сын, быў у жахлівым стане, аблезлае, ламанае. Многія рэчы, якія я бачу зараз у Літве, бяспечнае пакрыццё, сценкі для малых альпіністаў, батуты. Тут на многіх пляцоўках у вольным доступе, а ў Бабруйску нават за ўваход у дзіцячы парк трэба плаціць. А каб недзе стаяў бясплатны батут ці штось такое, наогул цяжка ўявіць. Чым жа адрозніваюцца дзіцячыя пляцоўкі ў суседніх краінах? Давай паглядзім. Добрая дзіцячая пляцоўка сяброўская, інфармацыйная, спрыяе развіццю дзіцяці, фармуе самастойную фізічную актыўнасць, цікавая для дзяцей, выхоўвае добры густ, таму колеры не вырве вока, а гарманічныя, інклюзіўныя, то бок падыходзіць для дзяцей з інваліднасцю. Ці трапляліся табе ў Бабруйску пляцоўкі, адаптаваныя для дзяцей у вазку? А ці ведаеш, хто праектуе дзіцячыя пляцоўкі ў тваім двары? Каб зрабіць сапраўды добрую дзіцячую пляцоўку, супрацоўнічаюць архітэктары, лекары, неўролагі і псіхафізіёлагі. Разам яны ствараюць пляцоўкі, пабудаваныя згодна з нейрадынамічным падыходам, мэта якога развіваць розныя сістэмы арганізму дзіцяці. Ведаеш, напрыклад, навошта дзецям арэлі і розныя качалкі? Не проста для забавы, а каб развіваць вестыбулярны апарат. І тут, дарэчы, больш карысныя арэлі-гнёзды, якія круцяцца вакол сваёй восі. А ведаеш, што такое пропрыяцэптыўная сэнсарная сістэма ў чалавека? Я таксама не ведала. Яна адказвае за адчуванне ўласнага цела, знаходжанне розных частак цела адна адносна другой. Менавіта гэтая сістэма дапамагае нам выконваць розныя дзеянні з заплюшчанымі вачыма і адчуваць сябе ўпэўненыя, нават калі нашыя ногі не знаходзяцца на зямлі. І гэтую сістэму дзіця таксама можа развіваць на пляцоўцы. Тут дапамогуць тунэлі і розныя перашкоды. І, канешне ж, на дзіцячых пляцоўках дзеці вучацца камунікаваць. У розных гульнях разыгрываюць розныя сцэнары, якія рыхтуюць іх да будучага дарослага жыцця. Пішы ў каментарах, што ты думаеш наконт дзіцячых пляцовак у Бабруйску. І абавязкова пішы, які з аспектаў гарадскога жыцця было б варта даследаваць наступным. А тут была Сэм, гэта канал Падмуркі Бабруйска. Стаў лайкі, падпісвайся і пакуль!